Слоня! Лула! Сонечка! Покайо! Ікавка. О, а ось і Покайо з сябрамі. Здається, яни разом будують вежу. Вітаю, Покайо. Вітаю! Вітаю, слоня. Вітаю, пата. Малайчина, слоня. Якой дружной командой вы будуете вежу. О, Покайо, што здарылася з пата? Што гэта за смешныя гукі? Ці хтосьці з вас падкажа Покайо, што адбываецца з пата? Ікавка! Ён ікає! Правильно. На пата напала ікаўка. Ікавка? Не хвалюйся, пата. Ікаўка гэта не страшна. Але непрыемна. Хочаш пазбавіцца ад ікаўкі, пата? Магчыма, разам мы прыдумаем, як дапамагчы пата перастаць ікаць. О, здаецца, слоня мае ідэю. О, што слоня робіць? А, слоня прапануе пата затрымаць дыханне. Цудоўная думка, слоня. Паспрабуеш, пата? Ладно, пата. На 3 зрабі глыбокі ўдых. 1, 2, 3. Малайчына, пата. Мусіць спрацаваць. О, шкада. Але гэта была файная ідэя. І ты нешта прыдумаў, Покайо? А што Покайо робіць? А, ясна. Думаеш, пата пазбавіцца ад ікаўкі, калі стане на галаву? Ну, што скажаш, пата? Паспрабуеш? Я вам кажу, гэтым разам дакладна спрацуе. О, не. А здавалася, што мусіць атрымацца, Покайо. Што такое, слоня? Думаеш, скокі на адной назе пазбавяць ад ікаўкі? Як лічыш, пата? Трохі смешна, але хто ведае. Давайце ўсе паскачам на адной назе, каб пата не было няёмка. Ну, мы, прынамсі, паспрабавалі. А што Покайо робіць цяпер? О, ён адначасова затрымлівае дыханне, стаіць на галаве і скача на адной назе. Як табе, пата?
слоня. Пакаё, пакуль пата заняты, раскажу вам яшчэ адзін спосаб перастацікаць, але гэта мусіць быць сюрпрыз. Пата не павінен ведаць. Каб спыніць ікаўку, трэба моцна здзівіць пата. Напрыклад, падысці са спіны і сказаць «Бу!». Бу! Не-не-не-не, сюды. Нельга, каб пата ведаў, што вы яго напужаеце. Мусіць быць сюрпрыз. Хаваецеся. Выдатная думка, Пакаё. Чаму я сам не падумаў? Але ў мяне іншая ідэя. А хочаце таксама дапамагчы Пакаё і слоні сказаць «бу»? Давайце ўсе разам скажам «бу». Гатовыя? 1, 2, 3. Бу! О, Бу яго не напужала, але вежа пачынае падаць. Проста на пата. Пата, беражыся! Няма ікаўкі? Спрацавала! Сюрпрыз, які здзівіў нас усіх, спыніў ікаўку пата. Віншую з каманднай працай. Віншую, Пакаё, і віншую ікаўку. Бывайце! О, не, цяпер я ікаю. Да сустрэчы! Шчыра дзякуем клубу кемлівых дзяцей «Жэўжык», Даніку Яўшыну Ільюшевічам, Станіславу Янукову, Лявону Спірыдонаву, Сяргею Адзянцу, Валерыю Мяцельскаму, сям'і Анфімавых, Максіму Кузьмічу, Мацею Маланцы-Яліне Ваяйковым, Сяргею Еніну, Вітушцы і Ірыне і ўсім фундатарам за падтрымку.